Што будзе, калі задаць усім удзельнікам гурта адно і тое ж пытанне? Вось, напрыклад, банда Рэлікт зараз у туры. Вы так кажаце ўсе, На. што вось гэта будзе настоящий рэлікт. На. Нібы вы рабілі некае гаўно да гэтага. Дае канцэрты з прэзентацыі новай песні, глядзіце даты і білеты ў сацыяльных сетках гурта. Хутка яны выпусцяць альбом, вось пра яго я і спытаў. Збольшага песні гатовыя, трэба толькі дапрацаваць пэўныя моманты. Ён будзе на 100% будзе аўтарскі альбом. І кожны з іх гаварыў нешта сваё, але падкрэсліваў, што вось зараз будзе сапраўдны рэлікт. Што асабліва важна для мяне, ёсць, ведаеце, такое адчуванне нейкай прыгоды. Там і в Амерыцы, ва ўкраіне, в Польше, Беларусі, ў Літве і ў Расіі, дзе заўгодна ёсць беларусы, якія нас любяць і слухаюць. І ўжо, скажем так, ты разумееш, што ты это не вакуум робіш нейкія рэлізы, што ўжо ёсць людзі, якія як мінімум чакаюць. Чаго чакаем, гэта спатканне з класнымі людзьмі, добрыя вандроўкі, проста пракаціцца, добра, класна вабіць час і падарыць музыку.